вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. А дзе ж наш буслік? Не ведаю. Сказаў толькі, што будзе сюрпрыз і што яму трэба падрыхтавацца. Як цікава. А да чаго? Нават не ўяўляю. Прывітанне ўсім! А вось і ён. Прывітанне, буслік. Салют! А чаму ты такі дзіўны з сумкай? Потому что я поштальон на буслиной поште. Ту-ту-ту-ту-ту. А гэта што за пошта такая? Першы раз чую. Вядома, бо я ее только сегодня придумала. А, даўным-даўно была такая пошта, толькі галубіная. А як я надзейнічала? Пісалі ліст, скручвалі яго і прывязвалі да лапкі голуба, які ляцеў да адрасата. А буслік, мусіць, вырашыў стварыць сваю пошту, бусліную. Так, чим буслы горшие за голубов? І нічым. Нават лепшая, у нас крылы болей, хутчэй до места долетим и пошту донесем. А табе таксама да лапкі лісты прывязваць будзем, а? Ну, пакажы лапкі, пакажы. О, ну а что? Я сучасный поштальон, у меня вон сумка есть. А, для лістов. Так. Зразумела. Такі важны. Ага. И мне вы можете доверить любый лист, нават с великим секретом. Мы абавязкова скарыстаемся тваёй, буслік, поштай. Здорово! Дякую! Буслік, а раптам ти заблукаєш і не знойдеш адресата? О, я ще чого не заблукаю, у меня там и навигатор есть. Сапраўды, вельмі сучасны паштальён. Ну что, где ваши листы? Кому их отнести? А, пакуль няма, але я магу напісаць Яне. О, Я хочу. Фечка, давайте гэты ліст адна з дваіх напішам. Давайте. Так, прывітанне, Яна. Мгм. А што далей пісаць? Задача. Яна ўсё пра нас ведае. Кожны ж дзень бачымся. але все ровно, напишите, ну хоть что-нибудь. Я же вельми хочу лист ей отнести. Ну, добра, не хвалюйся, буслік. А давайте напішам Яне пра гісторыю пошты. Правильно! Усім цікаво, калі яна з'явілася і якой была раней. Класс! А якой она яшчэ была? Ну, акрамя голубиной и буслиной. З даўніх часоў людзям трэба было перадаваць навіны, і яны прыдумвалі розныя сродкі. Напрыклад, карысталіся барабанамі. Ух ты, а гэта як? Барабанами. О, яшчэ адзін. Даўным-даўно, калі яшчэ не было паперы і літар, людзі прыдумалі выкарыстоўваць барабанную пошту. І як яна дзейнічала? Калі людзям трэба было паведаміць нешта вельмі важнае, ну, напрыклад, што набліжаецца статак бізонаў, Ой. яны білі ў барабаны. Паспрабуеш, Топа? Ага, я зараз. О! Увага! Увага! Бізонний! Близько! Увага! Бізонний! Близько! Мусить, люди домовлялись загодя. Який сигнал, что обозначает, так? Абавязкова, бо як зразумець барабанную пошту? Здорово придумано! Ой, а раптом вечер у іншы бок падзьме, і люди барабанаў не пачуюць. Тады можна скарыстацца марской поштай. Яе таксама даўно прыдумалі. А як яна працуе? Маракі, каб паведаміць нешта адзін аднаму, карысталіся флажкамі І што? Ой, і падавалі ім сігналы. Ой, цікавая придумка! але гэта пошта ўсё роўно горшая за бусліную. Чаму? Не ўсе марскую мову разумеюць. А, гэта правда. Тады яшчэ пісалі ліст і перадавалі яго ганцу. Былі такія паштальёны. Ой, таксама не вельмі надзейны спосаб. Сапраўды, таму неўзабаве і прыдумалі цэлую паштовую службу, якая займалася дастаўкай лістоў. З
Спочатку на конях і поштових каретах. А яшчэ на караблях. Я чытаў пра такую. А потым, калі праклалі чыгунку, пошту сталі перавозіць на цягніках і на аўтамабілях. Угу. А самай хуткай зусім нядаўна лічылася авіапошта. Ліст дастаўлялі адрасату всяго за некалькі гадзін. Ды зараз і секунды хапае, каб атрымаць электронны ліст. Раз, і гатова. Так, сучасная электронная пошта – гэта сапраўдная знаходка. Яшчэ і відеосувязь ёсць. А навошта ўвогуле зараз папяровыя лісты пісаць, а? Як навошта? Ну ты ж сам чуў. Відэасувязь, электронная пошта. Выходзіць, звычайная болей не патрэбная, і моя бусліная таксама. Ой, а я і не падумаў пра яе. Буслік, вядома, патрэбная. Хто папамыляецца? Ну, чаму гэта? Таму што шмат людзей любяць атрымліваць менавіта папяровыя лісты. Ой, правда? Так, іх так прыемна ўзяць у рукі, перачытаць. Па лісту можна паняць настрой чалавека, яго характар. А па электронным, не? На жаль. Ага, выходзіць, усё ж звычайная пошта не адмяняецца. Ну, вядома, не. І Яне спадабаецца атрымаць ваш ліст, які я ёй дастаўлю. Спадабаецца. Толькі мы так загаварыліся, што забылі яго напісаць. Ой, сапраўды. Нічога, давайте дапішам ліст, а гледачы пакуль мультфільм паглядзяць. Добра, дзяўчынкі і хлопчыкі, мульцік. Давайте, пішыце хутчэй. Ну, вось і ўсё. Ліст да Яны гатовы. Клас, цяпер хутчэй кладзіце яго ў маю сумку. Зараз. Ура! Экспрэс-бусліная пошта пачынае сваю работу. Да палёту гатовы. Буслік, а можа заўтра? Позна ўжо. Ой, ну кляска, я ж худзенька, як маланка. Ужик, ужик. Ну, добра, толькі хутенька, а потым адразу спаць. Пачакай, Буслік, а з гледачамі развітацца? Ой, прабачце, да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. І бывайце, сябры. І чароўных усім сноў. Ну, ляці. Я паляцеў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі